ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Будзе клікаць мяне, і я пачую яго. Вызвалю яго і услаўлю, наталю яго доўгім жыццём. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана ў першы дзень тыдня, абыходзячы першую нядзелю Вялікага посту. Час задумы. Час, калі мы застанаўліваемся над сэнсам нашага жыцця. Калі, успамінаючы свой уласны хрост, асазнаём годнасць дзіцяці Божага. Гэта вялікі дар, які мы атрымалі ў гэтым сакраменце. І Бог Айцец спадзяецца на нашыя адчыненыя сэрцы, што мы, разважаючы пра тую бясконцую любоў Бога да нас, які ахвяраваў свайго Сына, Ён учыніў гэтую аферу дзеля мяне, дзеля кожнага з нас. Удзячная за гэты вялікі дар, з верай і надзеяй, перажываючы калейны пост у маім жыцці, калейны час гэтай задумы, адчынім жа наша сэрца на Божую ласку, каб мы нанова адраджаліся, каб умацоўваліся у сапраўднай любові і міласэрнасці. Зложым на алтары Пана нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем маліцца за памерлых Мароз Міхала, Ванду ў 14-ю гадавіну смерці і за ўсіх памерлых сям'і Клімашэўскіх, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, молимся. Усемагутны Божа, пра штогадовае перажыванне Вялікага посту, дай нам глыбей разумець таямніцу Хрыста і годным жыццём імкнуцца да яе спаўнення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей прамовіў да народа, кажучы: «Святар возьме кош з рук тваіх і паставіць яго перад ахвярнікам Пана, твайго Бога. А ты будзеш адказваць і гаварыць перад Панам Богам тваім: мой бацька, вандроўны арамеец, прыйшоў у Егіпет і часова пасяліўся там з невялікаю колькасцю людзей. Але там ён стаўся вялікім, магутным і шматлікім народам. Егіпцяне дрэнна абыходзіліся з намі і прыгняталі нас, абцяжарваючы нас цяжкай працай. Мы усклікалі да Пана, Бога айцоў нашых, і пачуў нас Пан, і ўбачыў нашае
принижение, нашою недолю и утиск. И вывел нас Пан з Египта моцною рукою и распаўленным плячом, у вялікім страху, сярод знакаў і цудаў. Ён прывёў нас у гэтае месца і даў нам гэтую зямлю, што сочыцца малаком і мёдам. І вось цяпер я прынёс пачаткі пладоў зямлі, якую ты даў мне, Пане. Тады пакладзеш іх перад абліччам Пана твайго Бога і паклонішся перад Панам Богам тваім. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. Хто живе под оховою найвышейшого и знаходится у тени всемогутного, той каже Пану: Ты мое пристанище и моя твердыня, мой Боже, на Тебе сподяюся. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. Несчастье не придет до Тебе, и горе не наблизится до Твоего шатра, бо анёлом своим загадає на конт Тебе, кап'яни оховали Тебе на усіх шляхах Твоих. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. На руках Тебе будуть носить, каб не спотыкнуўся ты об камень своёю ногою. Будешь ступать по львах и змеях, и растопчешь и львяня, и смока. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. За тое, што ён полюбіў мяне, уратуе яго, обороню яго, бо ён пазнаў маё імя. Пакліча мяне, адкажу яму, я буду з ім ва ўціску, вызвалю яго і праслаўлю. Будь со мной, Пане, у моим несчастье. Czytanie послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, што кажа Пісанне? Блізка да Цябе слова, на вуснах Тваіх і ў сэрцы Тваім. Гэта ёсць слова веры, якое мы прапаведуем. Таму, калі ты вуснамі сваімі будзеш вызнаваць, што Езус ёсць Панам, і ў сэрцы сваім верыць, што Бог уваскрасіў яго з мёртвых, будзеш збаўлены. Бо сэрцам вераць для апраўдання, а вуснамі вызнаюць для збаўлення. Пісанне ж кажа: кожны, хто верыць у яго, не будзе асаромлены, і няма розніцы паміж юдэем і элінам, бо той самы Пан ва ўсіх, шчодры для ўсіх, хто яго кліча. Бо кожны, хто кліча імя Пана, будзе збаўлены. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не хлебом одним буде жить человек, але кожним словом, что выходит з вуснов Божих. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим.
Читание Святого Евангелия паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус, наполненный Духом Святым, вернулся з над Ярдану, и Дух вывел его у пустыню, где на протягу 40 дзён дьявол выпрабоўваў его. И ничего не ел у тыя дни, а калі яны скончыліся, згаладаўся. И сказал ему дьявол: «Коли ты Сын Божий, скажи этому каменю, каб ён стал хлебом». И отказал ему Иисус: «Написано, не хлебом одним будет жить человек». Тогда дьявол повел его и показал у имгнения усе владарствы свету, и сказал ему: «Я дам тебе усю гэтую уладу и славу их, бо яна мне перададзена, и кому хочу, даю яе. Коли ты поклонишься мне, усё будет твое». У отказ Иисус сказал ему: «Написано, Пану Богу твоему будешь поклоняться, и Ему одному будешь служить». Тогда завел его у Иерусалим и поставил на версе святыни, и сказал ему: «Коли ты Сын Божий, кинься от гэтуль униз, бо написано, анёлам своим загадае након тебе, каб ахоўвалі тебе, и яны на руках понесут тебе, каб ты часом не спотыкнулся об камень своей ногою». Иисус сказал ему у отказ: «Сказано, не будешь выпробовывать Пана Бога твоего». И, скончивши усе выпробования, дьявол отступил от его до поры. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Послухайте, калі ласка, пастырскі ліст біскупа Уладзіміра Гуляя на першую нядзелю Великого посту 2025 года. Умилованные у Христе Пану браты и сестры, дорогие верники нашей диацезии, сегодня у литургии мы отзначаем первую неделю Великого посту. Перед нами 40-дзённый шлях внутренней тишины, устрымания, покаяния и навертания, які повинен духовно обновить и умацаваць нас, зрабіць больш трывалымі ў веры, якую мы вызнаем, и привести до сапраўднага поеднания с Богом и ближними. У канцы гэтага великапостнага шляху будзе радаснае святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Христа, значыць яго пераходу праз муку і смерць да хвалы ў воскресення. Калі мы добра правядзём літургічны перыяд Великага посту, велікодныя святы стануць для нас чымсьці большым, чым толькі касцёльнай урачыстасцю, стануць асабістай сустрэчай з Христом уваскрослым і досведам Яго ласкі, якая мае моц перамяніць, аднавіць і асвяціць кожнае чалавечае сэрца. Гэты год мы ў касцёле праводзім як юбілейны, а яго галоўным пасланнем па волі папы Францішка з'яўляецца надзея. «Крочма разам у надзеі» – так гучыць заклік, які святы Айцец зрабіў назвай свайго сёлетняга паслання на Великі пост. Ва ўсіх людзей ёсць надзея. Вельмі часта нашы чалавечыя надзеі звязаны са справамі зямнымі, якія здаюцца нам асабліва важнымі і жаданымі. Добрае здароўе, шчаслівае асабістае сямейнае жыццё, стабільная і высокааплатная праца, рэалізацыя ўласных амбіцый і талентаў, добрыя адносіны з бліжнімі, дабрабыт і бяспека. Нема нічога дрэннага ў гэтым, што мы жадаем разнастайных дабротаў гэтага свету, што цэнім іх і можам імі цешыцца. Мы можам клапаціцца аб іх і нават прасіць Пана Бога ў малітве, каб адрыў нас імі. Аднак нам трэба памятаць, што сапраўдная хрысціянская надзея ідзе далей і глыбей, чым земныя даброты і каштоўнасці. Калі мы спадзяёмся на Хрыста толькі ў гэтым жыцці,
то мы самыя няшчасныя сярод людзей, перасцерагае святы Павел. Калі нашыя малітвы, мары, жаданні і чаканні абмежаваны толькі зямнымі справамі, мы наіўныя і заслугоўваем спачування. Бо нас, несумненна, чакае вялікае расчараванне, таму што усялякія даброты і каштоўнасці гэтага свету мімалётныя і недаўгавечныя. Нам нагадаў пра гэта у мінулую сераду вельмі красамоўны абрад пасыпання галоў попелам, калі мы пачулі звярнуты да нас заклік: «Памятай, што ты прах, і ў прах вернешся». Перад абліччам паўсюднай недаўгавечнасці і мімалётнасці ўсяго зямнога, уключаючы чалавечае жыццё ў гэтым свеце, зяе ва ўсёй сваёй прыгажосці пасланне хрысціянскай надзеі. Езус, які памёр і ўваскрос, з'яўляецца цэнтрам нашай веры, падкрэслівае папа Францішак у буле «Spes non confundit». Дзеля нас ён прыйшоў праз драму смерці. Любоў Айца ўваскрасіла яго у моцы духа, чынячы з яго чалавечнасці пачатак вечнасці для нашага збаўлення. Хрысціянская надзея засноўваецца менавіта на гэтым. Перад абліччам смерці, калі здаецца, што ўсё заканчваецца, мы атрымліваем упэўненасць, што дзякуючы Хрысту, дзякуючы яго ласцы, перададзенай нам у хросце, жыццё змяняецца, але не заканчваецца назаўсёды. Бо ў хросце, пахаванай разам з Хрыстом, мы атрымліваем у ім, у васкрослым, дар новага жыцця, якое разбурае муры смерці, робячы яе пераходам у вечнасць. Вялікі пост, час ласкі, дадзены для таго, каб мы зірнулі на наша зямное жыццё з перспектывы вечнасці. Такі позірк павінен дапамагчы нам у тым, каб адарваць сэрцы ад празмернай прыхільнасці да дабротаў гэтага свету і ўкараніць надзею ў Хрысце, чыё васкрасенне з'яўляецца залогам нашага паўстання з мёртвых і паўнаты шчасця ў жыцці вечным. Евангеліе, якое чыталася сёння, апавядае нам аб тым, як пан Езус перад пачаткам сваёй публічнай дзейнасці пайшоў у пустыню, дзе 40 дзён пасціўся і дзе яго спакушаў д'ябал. На прыкладзе 3 спакусаў, якія ідуць па чарзе, паказана хітрая стратэгія ворага нашага збаўлення. Бацька хлусні надае свайму шэпту аблічча прывабных прапановаў, якія могуць здавацца маральна дапушчальнымі і нават добрымі. Кожная са спакусаў мае сваю схаваную мэту. Сатана хоча любым коштам разбурыць адносіны Сына Божага з нябесным Айцом, узбудзіць у сэрцы Езуса сумненні наконт Божай любові і апекі, адвесці яго ад пакорнага і паслухмянага спаўнення Божай волі і схіліць да усталявання уласнага «я» на першым месцы ў жыцці. Пан Езус паспяхова супрацьстаіць атакам сатаны, перамагаючы яго спакусы адносінамі сапраўднай любові, поўнага даверу і безумоўнай адданасці нябеснаму Айцу. Цудоўная перамога над ворагам яшчэ больш умацоўвае Езуса у адчуванні Божага сыноўства і становіцца прадказаннем канчатковай перамогі над сатаной на дрэве крыжа. Пасланне сённяшняга Евангелія асабліва павучальнае для нас, якія пастаянна пераносяць атакі духоўнага ворага. Спакуса сама па сабе не з'яўляецца грахом, пакуль мы ёй не паддаёмся. Гэта значыць, пакуль не дазволім, каб яна перамагла наш розум і волю. Прыклад пана Езуса вучыць нас, што крыніца духоўнай моцы ў супрацьстаянні спакусам
глибокае унутранае з'яднанне з Богам у веры, надзеі і любові. Вялікі пост – час пайсці ў духоўную пустыню, каб там разам з Езусам паглыбляць у сабе усведамленне Божага сыноўства і удасканальвацца ў пераадольванні усялякага зла. Гэта шлях навяртання і духоўнага аднаўлення, своеасабістая пілігрымка надзеі. Дарагія браты і сёстры, ад нас у вялікай меры залежыць, ці будзе велікапостны час ласкі пражыты глыбока і плённа, ці прычыніцца ён да нашага духоўнага ўзрастання і ці наблізіць нас да Хрыста, нашага збаўцы. Паклапоцімся аб тым, каб сёлетні вялікі пост быў найперш часам узмоцненай, гарачай малітвы, як асабістай, так і сямейнай. Няхай не будзе недахопу нашай прысутнасці на нядзельнай святой імшы, удзелу ў велікапостных рэкалекцыях, у цудоўных традыцыйных набажэнствах крыжовага шляху і песні жальбы. Прыступім да сакраменту пакаяння, які мае вялікае значэнне на нашай асабістай дарозе навяртання. Папа Францішак нагадвае нам, сакрамент паяднання з'яўляецца вырашальным, важным і абавязковым крокам на шляху веры кожнага чалавека. У ім мы дазваляем Пану знішчыць нашы грахі, вылечыць нашы сэрцы, падняць і абняць нас, каб мы убачылі яго чулае і спачувальнае аблічча. Бо няма лепшага спосабу пазнання Бога, чым дазволіць яму паяднаць нас з ім. Паспрабуем у гэты час ласкі яшчэ больш адкрыцца на нашых бліжніх, зразумець і адчуць, якім вялікім дарам з'яўляецца кожны чалавек, якога Божы провід ставіць на нашым шляху. Святы Отец Францішак піша аб гэтым у пасланні на Вялікі пост. Хрысціяне пакліканы крочыць разам, а не як самотныя падарожнікі. Дух Святы натхняе нас выходзіць за межы саміх сябе, каб ісці да Бога, а таксама да братоў і сясцёр, і ніколі не замыкацца ў сабе. Крочыць разам значыць быць ткачамі адзінства, зыходзячы з агульнай годнасці дзяцей Божых. Гэта значыць рухацца наперад плячо ў плячо, без зневажання іншых ці узвышэння над імі, без знішчальнай зайздрасці ці крывадушнасці, не дазваляючы нікому адстаць або адчуваць сябе выключаным. Давайце ісці ў адным кірунку, да адной мэты, з любоўю і цярпялівасцю слухаючы адзін аднаго. Жадаю вам, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, глыбока і плённа правесці велікапостны час пакаяння і навяртання. З усяго сэрца благаслаўляю усіх вас, памятаю пра вас у сваіх малітвах і пакорна прашу аб малітве за мяне. Ваш біскуп Уладзімір. А зараз разам вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, якіх з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам
належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Праз Езуса Хрыста, які ў час Вялікага посту заклікае нас да навяртання і пакуты, з даверам узнясём да Бога Айца нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго дзеці аб'ядналіся ў супольным імкненні да адзінага і сапраўднага Бога. Цябе просім. Молімся за пастараў касцёла, каб яны былі гатовыя ачысціцца ад усяго, што перашкаджае ім служыць Богу і людзям. Цябе просім. Молімся за народу ўсяго свету, каб яны зразумелі, што Хрыстус з'яўляецца іх сапраўдным Богам, які любіць кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за людзей, вера якіх падвяргаецца асаблівым спакусам, каб пры дапамозе Божай ласкі яны засталіся вернымі Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, ахопленых роспаччу, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх блізкіх нашаму сэрцу, памерлых, якія папярэдзілі да вечнай айчыны, асабліва за Мароз Міхала, за Ванду у 14-ю гадавіну смерці і ўсіх памерлых з сям'і Клімашэўскіх, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, яны з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі гатовымі да ахвярнасці, якой патрабуе ад нас любоў да Бога і бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання, каб мы маглі яшчэ паўней спазнаць Тваю вялікую любоў. Учыні, просім, каб мы былі паслухмянымі Тваёй волі. Праз Хрыста Пана нашага. Пане, Ты бачиш, криш Твой не мінаю. Пане, Ти бачиш, до крижа імкнуся, з болем і скрухай на криж позираю, до трона Бога на землі імкнуся. Ставши под крижом, стомлений собою, прагну я в серці нести криж завсюди, каб не глумився ворог надо мною, каб крочить шляхом правди і свободи. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, учини, просим, каб ми належним чином складали Табі ахвяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування Великодної таємниці, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм, угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён праз 40-дзённы пост у пустыні сваім прыкладам асвяціў час пакаяння.
Ён зрабіў дарэмнымі усе падступы злога духа і навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы, каб мы з чыстым сэрцам адзначалі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Міхала, Ванду і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба наша
прощай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя до усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Где ж Ты, Иисус, радость сердца, наимилейший Избавитель? Где жаданая потоля для души сутешитель? Дай мне духа покаяния от греху выратования. Где ж Ты, мой найлепший Езу, у Тебе поратунок? Дай мне духа покаяния от греху выратования. Где ж Ты, мой найлепший Езу, у Тебе поратунок? Прагну я душой Тебе, о жаданый Иисусе. Мне легчей покуты зносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Молимся.
Пане наш Божа, нехай на Твой народ сыдзе шчодрае благословление, каб у пакутах павелічвалася надзея, у спакусах умацоўваліся цноты, і праз гэта ён набліжаўся да вечнага адкуплення, праз Хрыста Пана нашага. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння першая нядзеля Вялікага посту. Нагадуем, што набажэнства крыжовы шлях кожную пятніцу пасля ранішняй і пасля вячэрняй святой імшы. Для дзяцей крыжовы шлях у суботу ў 16 гадзін. Таксама кожную сераду пасля ранішняй вячэрняй святой імшы, а таксама кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін набажэнства песні жальбы. Велікапостная рэкалекцыя ў нашай парафіі 2, 3 і 4 красавіка. За ўдзел у рэкалекцыях, набажэнствах, песні жальбы і крыжовым шляху можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах. Заахвочваем у часе Вялікага посту паклапаціцца пра нашых хворых, каб яны маглі прыступіць да споведзі, да святой камуніі. Можна запісаць адрасы хворых у канцылярыі і на гэты чацвер. У чацвер прыпадае 12-я гадавіна выбару папы Францішка наступнікам святога Пятра. Молімся ў гэты дзень за святога Айца. У чацвер святая гадзіна адарацца Найсвяцейшага сакраменту з 23:00 да поўначы. У суботу, 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці, ад 13 гадзін магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, а ў 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша аб міласэрнасці Божай. Наступную нядзелю святая імша ў 14 гадзін у капліцы ў Маствілішках. Нагадваем, што сёння вечарам пасля святой імшы ў 19 гадзін першая катэхеза для дарослых, якія хочуць падрыхтавацца да сакраменту бежмавання. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі да пана наша парафіяне Ванда Зубович, 86 гадоў, Чеслава Ляшчевич, 81 год і Яніна Мікуць, 94 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае нехай ім свеціць, нехай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае нехай ім свеціць, нехай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае нехай ім свеціць, нехай адпачываюць у супакоі вечным. Амин. Даверу новораспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай памолімся аб плённым перажыванні перыяду Вялікага посту і рэкалекцыі, а таксама аб пабожным святкаванні Велікадня для ўсёй нашай парафіі. Памолімся таксама за папу Францішка, аб ласцы хуткага выздараўлення і аб усіх патрэбных ласках для яго. Твоей абароне аддаемся, Святая Богородица, в наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленая, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пані Яснагурская, Молися за нас. Мария Пані Яснагурская, Молися за нас. Мария Пані Яснагурская. Жадаем всім пабожнага перажывання сённяшняй нядзелі, таксама плённага тыдня, які сёння распачынаем, і на гэты тыдзень прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Ангел Панський звестував Панні Марії,
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy